усім! Як настрой? Лічым, што ў вас такі ж, як і ў нас. А у нас, Біятка, ён сонечны. І яскравы, А яшчэ вельмі сяброўскі. і цікаўна-пазнавальны. А вось у нашага сябра Лесіка настрой на ўсё забывальны. Чаму ты так лічыш, Касечка? Таму што ён забыўся да нас прыйсці. А можа, у яго якія-небудзь важныя справы? Самая важная справа раніцай – гэта глядзець добраранак. А нам яго весела правесці. Прывітанне, бонжур, салют. Прабачце, што спазніўся. Ды не хвалюйся так, Лесік. Ты адкуль прыбег? Я збіраўся ў падарожжа. У якое такое падарожжа? Мяне зноў запрасілі на канферэнцыю зайчыкаў-разумнікаў, бо маё мінулае выступленне так усім спадабалася. І куды ты адпраўляешся? У Парыж. Ух ты, здорава як! А мы цябе, Лесік, не адпускаем. Як гэта? У мяне і білет ёсць. А ты без нас не справішся. Гэта яшчэ чаму? Ну хто табе будзе падказваць, у якім касцюме выступаць, як прычэсвацца? Ніхто, акрамя нас з Біятай, з гэтым не справіцца, вось. І праўда. Але вылятаць трэба сёння і білет адзін, ды і добраранак на каго мы пакінем. Не, Кася, мы павінны застацца ў добраранку. Тады, Лесік, паабяцай, што прывязеш нам падарункі. Абавязкова прывязу. Што вы жадаеце? Лесік, прывязі мне, калі ласка, маленькую эфелеву вежу, каб яе можна было трымаць на далоні. А мне пячэнне шакаладам. А мне яшчэ які-небудзь французскі водар. А мне ляльку ў нацыянальным касцюме. Пачакайце, калі ласка. У вас столькі жаданняў, што я заблытаўся. А ты, Лесік, завяжы сабе вузельчик на памяць, каб ні на што не забыцца. Гэта шакаладнае пячэнне. А гэта эфелева вежа і водар. Лесік, ты такі ўпрыгожаны, быццам елачка навагодняя. Мы табе не вузельчыкі, а бантики зрабілі. Цяпер ні на што не забудзешся. Ой, а я ўжо забыўся. Лесік, мы зараз мультфільм глядзець будзем, а ты ўспамінай, якая стужка пра што нагадвае. Лесік, ты навошта ўсе вузельчыкі на памяць зняў? Так лепш будзе. А мы так стараліся. Цяпер мне трэба не вузельчыкі на памяць, а яшчэ вузельчыкі для вузельчыкаў на памяць. Ну і ну. Біятачка, з гэтым Лесікам мы зусім можам без падарункаў застацца. У мяне ідэя. Будзем звязвацца з разумнікам па відэасувязі і нагадваць яму пра падарункі. Цудоўная ідэя. Толькі вельмі многа мяне не адрывайце, таму што я буду вельмі заняты. Ой, ведаем мы гэтых разумнікаў. Толькі адзін у аднаго розныя формулы будзеце перапісваць. Ой, гэта вельмі складана не заблытацца ў розных формулах. То ты ў простых прыкладах не заўсёды разбярэшся. Ой, ды формулы з прыкладамі гэта прасцей простага. Скажы яшчэ, што гэта як бібікі біць. Якія такія бібікі? І як іх біць? А вы ведаеце, што такое бібікі біць? Можа, гэта такія вялікія барабаны, якія вельмі гучна бомкаюць. Бам-бам. Барабаны? Не, мы на барабанах не іграем. Тады што за бібікі? Магчыма, якія-небудзь заморскія фрукты. Падобныя на арэхі? І мы спрабуем іх разбіць. Так, перакідваем адзін аднаму. Бім-бам, бім-бам, бім-бам. Гэта ёсць бібікі, так? Не, бібікі гэта не фрукты і нават не гародніна. А што тады? Бібікі біць значыць гультаяваць, бездзейнічаць. Але аднекуль узяліся гэтыя самыя бібікі. І што гэта такое? Бібікі гэта драўляныя палачкі для дзіцячай гульні. Бібікі біць, стукаць адной палачкай аб другую, вот што. Адным словам, нічога складанага. Але не, мы на канферэнцыі бібікі не б'ем. Мы многа працуем, і нам няма часу нават адпачываць. А зараз давайте паб'ем бібікі і паглядзім мультфільм.
Лесик, ты не забудься, калі ласка, ўзяць вось гэта. І яшчэ абавязкова вазьмі любімую цацку. Навошта яна мне? Я таксама ў любое падарожжа бяру з сабой невялікі талісман. Лічу, што ён мне удачу прыносіць. І мне здаецца, што маленькая цацка быццам лепшы сябар, заўсёды падтрымае і супакоіць. Ой, а ў мяне няма талісмана. Ты што, Лесік, трэба хутчэй яго прыдумаць. Якая ў цябе любімая цацка? Я нават і не ведаю. Я больш з камп'ютарам гуляю ці кніжкі чытаю. Гэта не падыдзе. А можа вы са мной сваімі талісманамі падзеліцеся? Ой, я не ведаю, ці можна так рабіць? Вам шкада? Мне не шкада, але талісманамі дзяліцца нельга. А што тады рабіць? Вы ж самі мне сказалі, што ў далёкае падарожжа без талісмана нельга адпраўляцца. Мы прыдумаем табе талісман. Праўда? А так можна? А чаму не? Мне здаецца, што талісман павінен быць падобны да цябе, Лесік. Магчыма і так. З такімі ж доўгімі вушкамі і такі ж разумны. Толькі ўсё ж такі ён будзе трошкі менш ведаць, чым ты, Лесік. А можна паглядзець, хто там атрымаўся? Калі ласка. Глядзі. Ой, Лесік, прыдумай гэтаму талісману імя і заўсёды вазі яго з сабой. І калі вы з ім не будзеце ведаць, як сябе весці ў якой-небудзь сітуацыі, ты нам тэлефануй. Разам мы знойдзем адказы на самыя складаныя пытанні. Дзякуй, дзяўчынкі! Сябры, і калі вы не будзеце ведаць адказ на якое-небудзь пытанне і бацькі не змаглі вам дапамагчы, пішыце нам. Разам будзем разбірацца. Адрес памятаеце? 220 114, город Мінск, вуліца Макаёнка, 9. Ці можна скарыстацца электронным адрасам? Яго вы бачыце на экранах. А зараз час развітвацца, таму што мы Лесіка будзем у далёкае падарожжа збіраць. І давайце дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! Сустрэнемся і павесялімся.